Прэмію імя Кірылы Тураўскага зацвердзілі 3 гады таму. За гэты час яе атрымалі амаль 20 пісьменнікаў. Дзякуючы ёй былі адкрыты новыя імёны таленавітых літаратараў, да гэтага невядомыя чытачу. Сёлета ўладальнікаў прэміі назвалі падчас святкавання Дня беларускага пісьменства. Пераможцы разам з дыпломамі атрымалі права выдаць творы, якія яны прадставілі для суіскання прэміі. Зараз гэтае выданне ўжо можна знайсці ў буйных бібліятэках рэгіёна. Перакананы, што конкурс мае права на жыццё, бясспрэчна ён подкрэслівае увагу сённяшняй дзяржавы, улады, кіраўніцтва в области да творцаў, якія працуюць на неве літаратуры, якія прапагандуюць усё лепшае, што ёсць у нашым жыцці і па сутнасці вядуць за сабой. Сёлета пераможцаў вызначылі ў некалькіх намінацыях. Лепшым у публіцыстыцы прызнаны Алег Ананьяў, у паэзіі Міхаіл Болцун. Лепшым аўтарам дзіцячых твораў стаў Яўген Калашнікаў, а ў намінацыі «Адкрыццё года» прэмію атрымала Алёна Асенчык, аўтар зборніка філасофскіх вершаў. Для мяне очень важна, потому што это издание кнігі, это очень важна. Может быть, для кого-то это начало, і дальше он будет издаваться еще больше. Як і ўсе лаўрэаты гэтага конкурса, я адчуваю радасць, прыемна, што праца творцаў заўважаецца. Гэта натхняе чалавека на новыя творчыя здабыткі. Ганна Кавалёва, Алеся Рудзянкова, Максім Славін, тэлерадыёкампанія «Гомель».